У слонямі аўтобус дзецьмі з'ехаў кювет. На дапамогу прыйшлі выратавальнікі аб здаэнню службу экстранага выкліку патэлефанаваў сам вадзіитель Ён расказаў, што рухаўся по аўтадарозе r99 і аўтобус выляцеў з дарогі. На месца тэрмінова выехалі работнікі мнС. Было высветлена, што ў транспартным сродку знаходзяцца 47 чалавек, з іх 44 дзіцяці. Пасажыры ехалі на экскурсію. У момант здарэння ні дарослыя ні малечы не пацярпелі. Каб выцягнуць аўтобус байцы выкарысталі буксіровачны трос. У час правядзення вартавальнай аперацыі дзяцей размясцілі ў будынку слонемскага аўтапарка Noмартры. Наступна спецыялістаў ўстанавілі, што транспартны сродак пашкоджаняў не атрымаў, таму было прынята рашэнне прадолжыць маршрут.